Я не чуў ніводнага стрэлу вайны, не бачыў руін і папялішчаў. Мне нават цяжка ўявіць дзяцінства тых, каму давялося перанесці самае страшнае на той вайне. Спакуты, здзёку, страт дарагіх і блізкіх людзей. Але мне пашчасціла нарадзіцца і жыць у мірнай краіне. Перад вачыма прыгожыя гарады, шырока раскінуліся ў прыгожым уборы вёск. Квітнее шчаслівае і мірнае жыццё, за якое са зброяй у руках змагаліся супраць праклятага ворага нашы салдаты і партызаны, не шкадуючы свайго жыцця. Але не хацелі вайны і тыя, хто загінуў, хто не дажыў да перамогі. Яны больш ніколі не ўбачаць ні сонца, ні травы, ні кветак, ні сваіх дзяцей. Дзякуючы нашым настаўнікам, мы вельмі часта вандруем па Беларусі. Здаецца, няма такога месца, дзе б не былі мы. Фабрыкі, заводы, замкі, музеі, гарады і невялікія мястэчкі. І кожны раз я з захапленнем назіраю, якая ж прыгожая ў нас краіна, якія навокал працавітыя і душэўныя людзі. Але я хацеў бы расказаць пра месца, куды вучні і настаўнікі нашай школы прыходзяць з слязьмі на вачах. Тут ціха і спакойна, быццам сама прырода сцеражэ гэту магілу, у якой навечна засталіся ні ў чым не вінныя людзі. Вайна ўварвалася ў мірнае жыццё людзей нечакана і бязлітасна. Непадалёку ад нашай вёскі Вясеі ёсць урочышча Махорты, што цягнецца паўз рэчку. Тут, у 1942 годзе, адбыўся расстрэл яўрэяў са слуцкага гета. Па ўспамінах аднавяскоўцаў, гэта быў канец свету. Са Слуцка на машынах людзей прывозілі сюды і разгружалі ва ўрочышчы Дворнае. Там іх распранялі і ў адной белізне гналі у Махорту. Калону людзей суправаджалі карнікі з сабакамі. Вялікая яма, у якой былі ўкапаны слупы, а на якіх ляжалі дошкі, чакала сваіх ахвяр. Людзі шлі па гэтых дошках, а збоку рэчкі стаялі кулямёты. Ахвяры, жывыя і мёртвыя, падалі ў гэту яму. Калі яна была запоўнена, жыхароў Вясеі заставілі заспаць гэту магілу. Толькі на наступны дзень яна ўзнялася, нібы дыхаючы. Тады нелюдзі прыгналі са Слуцка танк, які таптаў гэту яму. Такое забыць нельга. Зараз на гэтым месцы помню, як успамін усім нам аб той трагедыі.